Кажуць, пры моцным удары бываюць іскры. Нападаючы Олег Качалоўскі адназначна гэта адчуў. У адным з матчаў рэгулярнага чэмпіянату гульцу прыляцела шайба амаль у вока. Са слоў хакеіста, хацелася дапамагчы напарніку аформіць гол, але шайба адскочыла ад саперніка, і Олег не паспеў своечасова зрэагаваць. Усе ў камандзе з нецярпеннем чакаюць яго вяртання. Без падколаў не абышлося, але на тое гэта і мужчынскі калектыў. Восстанавливаюсь, постельный режим. Очень тяжело дается яркий свет. Пытаюсь просто побольше гулять, отдыхать, проводить время с близкими и так, тому подобное. Тяжело, на самом деле, отходить от каких-то обычных наших дней, когда ты постоянная игра, тренировка, окружение людей. Олег не адзіны на траўме. Іван Секерын, які па выніках мінулага сезона адзін з лепшых нападаючых, таксама на рэабілітацыі пасля аперацыі. Усё робіцца па рэкамендацыі ўрачоў, каб у лепшых кандыцыях вярнуцца на лёд. Начал уже как неделю тренироваться. Сначала начинал с ходьбы, увеличивал затем количество шагов, потом интенсивно. Сейчас уже как неделю тренируюсь в раздевалке, кручу велосипеды. Работаю над общей выносливостью и прокачиваю капиллярную сеть, чтобы как можно скорее подготовить организм уже к нагрузкам на льду. Пакуль прагнозаў па вяртанні гомельскіх гульцоў на лёд няма. Усё залежыць ад асаблівасці арганізма, хуткасці аднаўлення і выканання спецыяльнага рэжыма. Траўмы лідараў адбываюцца і на гульні каманды. Даводзіцца шукаць новыя спалучэнні. Трэнерскі штаб актыўна прыцягвае маладых гульцоў из фарм-клуба. Пакуль каманда займае 8-е месца ў турнірнай табліцы. Где-то мы не добрали свои очки, это однозначно. То есть по объективным причинам, причины это, по которых мы сейчас говорим, это травмы, но это не оправдание, то есть коллектив все равно он может строиться и на протяжении всего сезона, поэтому мы ищем сочетание при травмах, то есть работаем против каждого соперника, то есть все показывают разную игру, то есть каждому сопернику нужно готовиться. Наступны супернік самы прынцыповы для Гомеля – Металлург. З ім рысе сустрэнуцца ўжо 17 і 19 лістапада ў Жлобіне. Пасля заканчэння матчаў скончыцца першы круг. Уладзіслава Галабокіна, Васілій Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».